Дональд Туск перашкаджае Рафалу Часкоўскаму ў прэзідэнцкай кампаніі. Караль Народскі пралятае міма другога тура выбараў. А Шыман Галоўня ўвогуле можа зняцца з выбараў прэзідэнты Польшчы. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы пра польскую палітыку. З вамі зноў Максім і Кірыл. Кампанія прэзідэнцкая ідзе. Мы вось перад запісам абмяркоўвалі, што ўжо паспелі стаміцца ад яе крыху. Давай зробім такі чэк. Што зараз адбываецца, якія асноўныя тэмы, хто наперадзе, хто не наперадзе. Да выбараў застаецца ўсё менш часу. Яшчэ недавно мы казалі пра тое, што да выбараў паўгады ці нават больш. А на дадзены момант гэта ўжо 2 месяцы. І мы ўваходзім у найбольш гарачую фазу. Тым больш, што робіцца цёпленька, і хутка нас чакаюць найбольш цікавыя падзеі. Перад пачаткам, вось прыкладна там месяцаў 5-4 да старту кампаніі, усе казалі, што асноўнай тэмай будзе бяспека. Там Сікорскі з гэтым ішоў на яшчэ перад выбары. Што зараз? Ці сапраўды гэта дагэтуль актуальна? Насамрэч, усё так і ёсць, і гэтыя думкі пацвердзіліся. Міжнародная сітуацыя, якую мы бачым у дадзены момант, прывяла да таго, што тэма бяспекі стала проста абсалютна дамінуючай. Акрамя бяспекі яшчэ ёсць пытанне мігрантаў. Так? І вось гэтыя две тэмы, яны сталіся такім лейб-матывам усёй кампаніі і, насамрэч, практычна ўсіх кандыдатаў, так, ад права да лева. Наколькі дзеянні Трампа, якому мы прысвяцілі цэлы выпуск, наколькі яны ўвогуле ўплываюць на кампанію? Трэба памятаць, што стасункі паміж Польшчай і ЗША гэта асаблівая тэма, так, і ўвогуле паміж палякамі і ЗША, так, бо палякі любяць Злучаныя Штаты Амерыкі. Тым больш, што палітыка ЗША ўплывае перадусім на сітуацыю ўкраіны. А бяспека і ввогуле, як гэта вайна скончыцца, яна дакладна будзе мець уплыў на сітуацыю ў Польшчы і на дзеянні польскага ўраду, бо ўрад будзе рэагаваць. Так, у залежнасці ад таго, на якіх умовах дамовіцца, спадзяемся, у рэшце рэшт Расія і Украіна. І ці правільна я разумею, што роля Польшчы буквально расце з кожным днём? Не тое, каб роля Польшчы расла, але сітуацыя Польшчы, прынамсі сітуацыя вакол Польшчы, робіцца ўсё больш напружаная. Польскія палітыкі дакладна будуць на гэта рэагаваць. Даслоўна учора, мы здымаем у сераду 5 сакавіка, распачынаючы паседжанне ўраду, Дональд Туск сказаў, што прысцягніце рамяні бяспекі, бо нас чакаюць турбуленцыі. Казаў ён гэта з усмешкай, што нібыта павінна так паказаць, што панікаваць не трэба, але падумаць пра гэта дакладна трэба. Так? Некаторыя, скажам так, палітычныя сілы, пра якія мы сёння размаўляем, знайшліся, насамрэч, праз гэта ўсё даволі складаная сітуацыя. І гаворка перадусім пра права і справядлівасць. Бо права і справядлівасць, а гэта менавіта тая партыя, якая хлопала ў ладошы і крычалі Дональд Трамп на паседжанні Сейму Рэчы Паспалітай, пайшлі ва-банк у дадзены момант. Яны паставілі ўсё, абсалютна ўсё на Дональда Трампа. І яны лічаць, што гэта ім дапаможа. Але тут ёсць пэўныя падводныя камяні, бо Дональд Трамп чалавек непрадказальны. Гэта ўсе ведаюць, мы гэта таксама шмат разоў казалі. І, напрыклад, можна сабе ўявіць такую сітуацыю, што 9 траўня на Чырвонай плошчы на 80-годдзе перамогі ў вялікай айчыннай вайне побач з Уладзімірам Уладзіміровичам Пуцінам будзе стаяць Дональд Фрэдавіч. І у дадзены момант можа з'явіцца вялікая праблема, бо палякі, нягледзячы на з аднаго боку народ вельмі проамерыканскі, і гэта паказваюць усе даследаванні, адначасова з гэтым палякі народ скрайна антырасійскі. Калі зрабіць сабе нейкі там графік пашукаць у інтэрнэце і паглядзець на стасунак розных народаў да Расіі, то палякі дакладна будуць у топ-3 русафобных народаў свету. У іх добрая памяць і у нас таксама добрая памяць. І скажем так, багатая гісторыя ўзаемаадносінаў з расійскай дзяржавай. Таму не дзіўна, што ў іх такі стасунак. Так? І ў гэты момант, напрыклад, калі пайдуць у свет фотачкі, дзе Дональд Фрэдавіч абдымаецца з Уладзімірам Уладзіміровичам, у праве справядлівасці могуць узнікнуць вялікія праблемы, бо на той момант да выбараў будзе ўсяго толькі 9 дзён.
Вось. І насамрэч гэтымі сваімі дзеяннямі права і справядлівасць можа сама сабе стварыць праблему. Бо яны даюць мяч апазіцыі, не апазіцыя, прабачце, не апазіцыя, сённяшняй уладзе, так, кіруючай кааліцыі. Бо кіруючай кааліцыі дастаткова знайсці парачку цытатаў Леха Качынскага, ось, на спадчыне якога права і справядлівасць шмат гадоў будавала свой імідж, вось, і спалучыць з одного боку некую цытату Леха Качынскага, а з іншага боку дзеянні права і справядлівасці сённяшняй. Ось. І там будзе бачна, просто насколькі гэта не супадае. Ось. І гэта можа згуляць злы жарт. Пераходзім да прэзідэнцкай кампаніі, паглядзім, што там робяць Рафал Часкоўскі і Караль Наўродскі, асабліва апошні. Вось. А вы пакуль што можете паставіць відэа на паўзу, паставіць лайк, напісаць каментар у падтрымку нашага падкаста ці падтрымаць нас на Баймі Кофі ці Patreon, калі у вас ёсць магчымасць. Дзякуй, і мы пераходзім да наступнай часткі. У нашым сённяшнім выпуску мы абмяркоўваем сітуацыю галоўных кандыдатаў у прэзідэнты Польшчы, сярод якіх, канешне ж, ёсць і маршал Сейму Шымон Галоўня. Таму, на маю думку, гэта проста выдатная нагода, каб бліжэй пазнаёміць нашых гледачоў і гледачак з ягоным родным горадам. І гаворка, канешне ж, пра Беласток, сталіцу падляшскага воеводства. І калі нашы гледачы думаюць, што гэта нудны горад, дзе няма што паглядзець, то яны памыляюцца. Ну... Што? Я па шчырасці таксама думаю, што гэта нудны горад, у які не варта ехаць. Насамрэч, Беласток — гэта вельмі цікавы горад, які месціцца ля самой мяжы з Беларусю. Ад Варшавы да Беластока ўсяго толькі 200 кіламетраў. І каб даехаць да Беластока з Варшавы, дастаткова выехаць на трасу С8 і прыкладна праз 2,5-3 гадзіны вы будзеце на месцы. Нагадаю, што мы з вамі знаёмімся з рознымі гарадамі і месцамі Польшчы дзякуючы аўташколе Дэніс Драйв. У створанай беларусамі аўташколе можна вучыцца ў Варшаве і ва Вроцлаве. Больш за тое, там можна не толькі вывучыцца на правы, але і палепшыць свае скілы за стырном. Усе неабходныя спасылкі ў апісанні пад гэтым відэа. А калі ты, Макс, ці нашы гледачы ўжо атрымаюць правы ў аўташколе Дэніс Драйв і даедзеце да Беластока, то ў першую чаргу трэба наведаць палацава-паркавы комплекс Браніцкіх, які часта называюць польскім Версалем. Таксама абавязкова трэба наведаць рынак Касцюшкі з вельмі прыгожай гарадской ратушай. А калі надвор'е будзе прыемным, то абавязкова трэба скарыстацца беластоцкімі паркамі. Бо Беласток — адзін з найбольш зялёных гарадоў у Польшчы. І спецыяльны бонус для беларусаў. У Беластоку ёсць вуліца, названая ў гонар нашага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага. І яшчэ раз, калі вы жывяце ў Варшаве ці ва Вроцлаве і хочаце вывучыцца на правы ці палепшыць свае скілы за стырном, запрашаем у аўташколу Дэніс Драйв да нашых сяброў. Усе патрэбныя кантакты лёгка знайсці ў апісанні пад гэтым відэа. Мне падаецца, што Рафал Часкоўскі вельмі лёгка выйграе гэтыя выбары. Я проста нядаўна слухаў нейкі падкаст, бачыў даследаванне, дзе Часкоўскі, проста кожнае даследаванне вельмі ўпэўнена перамагае ўсіх канкурэнтаў. І нават мне ўжо падалося, што гэта проста нейкая гульня для сваіх, каб ніхто не расслабляўся, таму што выбары будуць ізікаткай. Часкоўскі ў кожнаму пытанні першы. Ізікатка, што это? Першы не чую. Пізікаткі, ізікаткі. Гэта з онлайн-гульню. Окей. Ёсць яшчэ закаткі. Парачку выпускаў таму мы казалі, што могуць быць пэўныя праблемы, скажем так, бо не найлепшая кампанія з боку Часкоўскага. Плюс Часкоўскі — гэта не той чалавек, які можа выцягнуць вельмі доўгую кампанію. Кампанія, насамрэч, вельмі доўгая, просто неверагодна доўгая. Больш за 6 месяцаў ўсё ж такі, так? Вось. Але ёсць адна рэч. Ратуе Часкоўскага Караль Наўродскі. Тым, што проста кампанія Наўродскага, прабачце, яна проста безнадзейная. Але пра гэта мы яшчэ пра хвіліначку паговорым больш падрабязна. Прэзідэнцкія выбары — гэта марафон. І бегуць бегуны. Так? І адзін з іх увесь час у жоўтай цішотцы лідара. Так? Ён на першым месцы. І існуе вельмі верагоднасць, што ў нейкі момант ён зловіць задышку. Ось. І да выбораў засталося яшчэ 2 месяцы, і, скажем так, можа здарацца ўсё што заўгодна. Ось. У нейкі момант проста можна страціць, напрыклад, дынаміку сваёй кампаніі.
Так, плюс заўсёды можа здарыцца нешта непрадказальнае. Напрыклад, ён зробіць нейкую памылку. Правы і справядлівасці, а гэта галоўны канкурэнт, вельмі цяжка знайсці нешта такое, нейкі кампрамат на Часкоўскага. Бо Часкоўскі гэта ўсё ж такі чалавек, які прайшоў праз некалькі выбараў, ён даўно у вялікай палітыцы, у топе вялікай палітыкі, ён дакладна правераны сваёй партыі з усіх бакоў. Плюс варта памятаць, што ён там ледзь не выйграў, скажем так, выбары ў 2020 годзе, розніца з Анджэем Дудай была невялікая, ось, і ад таго моманту ён ўжо проста марыў і ведаў, што ён будзе кандыдатам у 25 годзе. Таму апошнія 5 гадоў ён дакладна рабіў усё магчымае, каб не было ўвогуле чагосьці, да чаго можна прычапіцца. То бок нічога не рабіў дрэннага. То бок нічога не рабіў, ну, ягоныя канкурэнты таксама яму ставяць такія абвінавачванні, што ён у Варшаве нічога не робіць. Ось, гэта адна з любімых тэмаў. Усё ж такі памылкі, ці ёсць яны ў яго, што ён робіць не так, ці нехта робіць не так? Магчыма, Дональд Туск. Так, вось ты добра згадаў Дональда Туска. Найвялікшай праблемай Рафала Часкоўскага з'яўляецца Дональд Туск. Гэта можна казаць адкрыта, і нармальна сумленне мяне не будзе грызці. Справа ў тым, што накапліваюцца праблемы кааліцыі. Ось, гэта праблема ўсё больш. Маладыя людзі чакалі нейкіх рашучых дзеянняў, чагосьці, нейкіх рэформаў, зменаў. Шмат такія людзі не разумеюць вогуле, як працуе дзяржава, таму, і што некаторыя, напрыклад, рэчы пакуль што не можна ўвесці, напрыклад. Але ўсё гэта ідзе на рахунак, канешне ж, перадусім Дональда Туска як прэм'ера, як твара кампаніі. І што б не рабіў Рафал Часкоўскі, каб спрабаваць неяк адклеіцца ад Дональда Туска, яно не вельмі добра атрымоўваецца. Бо праблемы з падтрымкай урада, яны раней ці пазней пачынаюць ціснуць на кампанію Часкоўскага. Пакуль гэтага яшчэ не бачна. І увогуле штаб Часкоўскага робіць і будзе рабіць усё магчымае, каб максімальна дыстанцыявацца, зрабіць нейкую дыстанцыю ад урада. Пакуль на дадзены момант у іх гэта больш-менш атрымоўваецца, бо некалі вам казалі, што недзе на пачатку сакавіка мы пачнем глядзець на тренды, і вось гэта насамрэч той момант, калі можна пачаць глядзець. У Рафала Часкоўскага падтрымка на дадзены момант роўная. У іх атрымалася гэта стабілізаваць. У нейкі момант яно там з'ехала крыху ніжэй там за 40%, так? У дадзены момант гэта там у розных даследаваннях, але прыкладна там 35% у сярэднім, так? Вось і трымаецца. Наколькі разумею, асабісты рэйтынг Часкоўскага ўсё яшчэ вышэй за рэйтынг кааліцыі. Так, то бок ён яшчэ набірае на гэта насамрэч вельмі важны фактар, бо ось з трэндаў бачна, што у Рафала Часкоўскага падтрымка прыкладна на 2-3% больш, чым падтрымка коаліцыі абыватэльскай, так, то бок партыі Дональда Туска. У ягонага канкурэнта наадварот. І гэта ўжо нейкі паказчык, які сведчыць пра тое, у каго кампанія лепшая. Але ўсё ж такі, я буду прытрымлівацца свайго меркавання, што кампанія Часкоўскага ўсё ж такі не асабліва добрая, і ратуе яго проста безнадзейная кампанія канкурэнта. Гэта проста перадусім. Дарэчы, даслоўна сёння я чытаў цікавае даследаванне, дзе палякаў папрасілі ацаніць кандыдатаў платформы і кандыдата права і справядлівасці з людзьмі, якія таксама хацелі вылучыцца ад гэтых партый на пасаду прэзідэнта. І Рафала Часкоўскага параўналі з Радыславам Сікорскім, а Карла Навроцкага з Матэушам Маравецкім. І даследаванні паказалі, што людзі кажуць, што Сікорскі быў бы лепшым кандыдатам і Маравецкі быў бы лепшым кандыдатам. Слухай, вакол Маравецкага ж зараз нейкі скандал вялікі, і там ці не будзе ён пакараны яшчэ? Так, насамрэч, калі гаворка пра Маравецкага, то тое, што ён не стаўся кандыдатам, гэта проста абсалютна вядома чаму. Бо проста неверагодная колькасць карупцыйных афер вакол яго. І раней ці пазней праблемы пачнуцца Маравецкага. Мы тут асабліва падрабязна не распавядалі пра усе аферы. Мы распавядалі толькі пра фондус справядлівасці. Але ёсць афера жандловай агенцыі рэзерв стратэгічных. То бок гэта дзяржаўнае агенцтва стратэгічных рэзерваў. Там проста мільярды злотых пайшлі кудысьці не туды, і ўсё больш арыштаў, і падбіраюцца ўсё бліжэй да Маравецкага.
Ось, таму, скажу так, у яго не было шансаў. Іншая гаворка пра Сікорскага. Так, ну, з Сікорскім вядома як. Мы пра гэта таксама, калі былі праймеріс у платформе, распавядалі, абмяркоўвалі. Ось, і я, дарэчы, пасля сказаў, што такое адчуванне, што з Часкоўскага лепяць Сікорскага, так? Ось, толькі з больш прывабным тварам, скажем так. Ось, Маладым. З больш усміхнентым, усмешлівым. Больш хіпстарам, каб падавацца. Ну, так. Вось такая варшавка. Ты, дарэчы, таксама ў акулярах з гэтай нагоды. Так, я сёння так, на пантах. Окей. Ты ўжо сказаў, што ўрад пакуль што толькі робіць горш Часкоўскаму, але ці спрабуюць яны неяк зрабіць лепш яму? Не, насамрэч, пэўнай ідзеі не бачна. Ну, перадусім, гэта ўжо было пару тыдняў таму, але та знакамітая прэс-канферэнцыя Дональда Туска, дзе ён абвесціў, што 25-й год будзе годам пераломным, так? Нават абвесцілі там нейкія неверагодныя інвестыцыі, якія, ну, насамрэч, высветлілася, што інвестыцыі, насамрэч, такія, ну, звычайныя, як у папярэдніх годах. Ось, плюс вызначыў Рафал Абжоску, гэта прадпрымальнік польскі, які уладальнік, так, фірмы Інпост і стваральнік увогуле пачкаматаў, так. То бок чалавек вельмі знаны. І увогуле пачаліся там высмейваць, што гэта вось такі польскі Ілон Маск. Ну, плюс парачка ляпсусаў з інвестыцыямі, дзе мела быць неверагодная інвестыцыя ад Гугла, высветлілася, што гэта 5 мільёнаў даляраў. Вось на 40 мільёнаў на краіну. Так, яшчэ не на 5 гадоў. Не вельмі шмат. Так, але ёсць нейкія ідэі, напрыклад, Рафал Часкоўскі выступіць там на днях, ну, калі будуць глядзець нашы гледачы, гэта ўжо будзе у мінулым, на поўдні Польшчы у падкарпацкім рэгіёне платформа адкапала ідэю яшчэ з часоў другой Рэчы Паспалітай, то бок перадваеннай Польшчы, каб стварыць там нейкі такі кластер прамысловы вось у гэтым рэгіёне. Ну, але тут я просто вось любімая моя тэма, што я зноў буду нагадваць усім, што Польшча гэта не прэзідэнцкая рэспубліка і ад прэзідэнта ў гэтым просто амаль што нічога не залежыць. Таму гэта просто вось такі ведаш фестываль абяцанак пакуль што. Давай прыходзь да Карля Наўроцкага, бо ён шмат абяцае. Мы ўжо сказалі, што Рафал Часкоўскі першы, Наўроцкі другі. Наколькі ён упэўнены ўвогуле на сваім другім месцы сядзіць? Ну, насамрэч, так, было ўжо адно даследаванне, дзе Славамір Мэнсон, о богі, проста абагнаў Карля Наўроцкага, і гэта была сенсацыя. Адзінае, што таксама як з даследаваннем, якое мы абмяркоўвалі з месяц таму, дзе ў другім туры нібыта Наўроцкі абагнаў Часкоўскага, ось тут даследаванне, скажем так, даволі дзіўнае. Ёсць пытаннічкі да метадалогіі, бо гэта было інтэрнэт-даследаванне. Ось, то бок, ну, скажем так, яно не тое, каб выклікала вельмі вялікі давер. Вось. Але пра Славаміра Мэнсона мы ўвогуле яшчэ больш падрабязна, дакладна пагутарым у нашым наступным выпуску. Але, вяртаючыся да Наўроцкага, на дадзены момант сітуацыя ягоная, мякка кажучы, кепская. Вось, тое, пра што мы казалі пару хвілін таму, ён не дацягвае да падтрымкі ўласнай партыі. Гэта вельмі дрэнны знак. Якія могуць быць у гэтага прычыны? Ну, па-першае, тое, што кандыдат картонны, ось, ну, гэта окей. Ось, ну, насамрэч, я далей лічу, што гэта вельмі непрыгатаваны чалавек. Не ў тым сэнсе, што я не ацэньваю яго як чалавека, я ацэньваю яго як кандыдата, так? Я казаў ужо, што мне яго часам шкада. Ось, і мне цяпер шкада яго яшчэ больш. Ось, насамрэч, бо што б яны не рабілі, колькі б яны не спрабавалі навучыць, гэта чалавек проста не гатовы да такой кампаніі. Прэзідэнцкая кампанія гэта вельмі сур'ёзна. Ты просто 24 гадзіны, 7 дзён на тыдзень, ты недзе ў дарозе, ты увесь час выступаеш, з табой не заўсёды ёсць нейкія дарацыі, якія табе там на вуха могуць нашаптаць, што ты павінен адказваць. Ось, і вельмі бачна, што калі кандыдат абыватэльскі Карл Наўроцкі адрываецца ад паперкі, то пачынаюцца ляпсусы. Угу. Ось, і ляпсусы даволі сур'ёзныя, часам смешныя, часам менш смешныя.
Слухай, ты сказаў, што я не прыгатаваны, але ж ён займаецца амаль кожны дзень пробежачкі, там падцягванні, анджумані. Ну, то бок ён фізічна ён дакладна гатовы. Калі ён будзе кандыдаваць на прызеса нейкай там асацыяцыі персанальных трэнераў, то дакладна гатовы, так. Якія б ты назваў ляпсусы? Ну, перадусім, у апошнія, даслоўна, дні там было пытанне пра вакцыны, так, дзе ён сказаў, што ён супраць вакцынацыі абавязкова. Ну, гэта окей, мае права. Скажем так, я не падтрымліваю антываксеру асабіста, але окей, гэта іхняе права так меркаваць. Але ён сказаў, што вакцыны супраць паліо і хваробы Хейніга Медіны. Ну, па-першае, не паліо, толькі поліоміеліт. А па-другое, гэта і ёсць хвароба Хейніга Медіны. Окей. Вось. Ну, і, конечно, гэта проста высмейвалі ўсе ў інтэрнэце. Ну, і другое з апошняга, скажем так, нават два. Першае, што ў два дні запар ён даваў інтэрв'ю у розных тэлеканалах. У адзін дзень ён сказаў, што трэба разарваць дыпламатычныя адносіны з Расіяй, на другі дзень ён сказаў, што трэба падтрымліваць дыпламатычныя адносіны з Расіяй, і што ўвогуле ён бы сеў за стол з Владзімірам Пуцінам. Ось, насамрэч. Там проста, наколькі я разумею, адбыўся ці інтэрв'ю Трампа, ці нешта такое, дзе ён сказаў, што ён будзе размаўляць з Пуцінам, і Караль Наўроцкі бы хуценька такі сказаў, а я таксама буду. Хуценька змяніў сваё меркаванне пад Дональда Трампа. І, ну, гэта, скажем так, крыху падрывае верагоднасць, давер да кандыдата. Так. Гэтым, дарэчы, карыстаецца вельмі добра Славімір Мэнсон. Ось. Бо там можна у шмат чым з ім там не пагаджацца, так, але ёсць, прынамсі, адна рэч, што ён паслядоўны. Ось, у сваіх меркаваннях, нават калі яны фэйкавыя. Да даследаванняў. Наколькі я разумею, былі нават і пытанні сярод ПІС, і высветлілася, што не ўсе нават тыя, хто падтрымліваюць ПІС, будуць галасаваць за Наўроцкага. Чаму? Просто безнадзейны кандыдат. Сур'ёзна. Не, сур'ёзна. Гэта вельмі важная рэч. Харызма у палітыцы, харызма і досвед. Это две вельмі важныя рэчы. Я шмат разоў казаў, што выбар гэта як Тіндер. Ось, першае ўражанне, ось такое, прывабны кандыдат, непрывабны кандыдат, і оно вельмі важнае. Вы не уяўляеце сабе, колькі людзей галасуюць менавіта па такім прынцыпе. Ёсць яшчэ такое паняцце, якое можна назваць выбаршчыкі выходнага дня. Ведаеш, вось якія пачынаюць цікавіцца палітыкай толькі ў момант, калі ім даеш карту да галасавання і кажа галасуй. Ось яны такі, што, дзе, калі, хто там, ось. І проста глядзяць, ну вось гэта там файна выглядае, файна размаўляе, галасуе. Так Рафал Часкоўскі дакладна выйграе. Не, ўсё ж такі, ёсць яшчэ адна рэч, пра якую варта памятаць, гэта антырэйтынг. У нейкі момант вось гэтая праблема кааліцыі, пра які я казаў пару хвілін таму, яны могуць пачаць цяжарыць у такой ступені, так, што антырэйтынг перавысіць рэйтынг. Ось, і ў такім выпадку, напрыклад, частка людзей проста застанецца дома, напрыклад, а больш ахвотна прыйдуць людзі, якія захочуць прагаласаваць супраць. Ось. Нават калі іншым кандыдатам будзе картонны кандыдат Наўроцкі. Другі тур выбараў у гэтым годзе дакладна будзе выглядаць як рэферэндум. Ось. Рэферэндум паміж двума візіямі Польшчы. Так, візіяй, ось, якую уасабляе сабой Караль Наўроцкі і іншая вось Рафала Часкоўскага. Адразу скажу, што гэта недакладна, але я раблю вялікую стаўку на тое, што другі тур яшчэ можа быць Рафал Часкоўскі, Славімір Мэнсон. І тады гэта будзе не тое, каб уже рэферэндум. З іншага боку, магчыма, яшчэ больш рэферэндум. Вельмі верагодна. Караль Наўроцкі, у яго была канвенцыя, дзе ён быццам бы заявіў усе свае праграмы, не ведаю, галоўныя пастулаты і гэтак далей, тое, чаго ўсе чакалі. Але вось, на мой погляд, нешта не адбылося буму нейкага. Ну, насамрэч так, ты маеш рацыю. Яны дакладна хацелі, каб гэта было, ведаеш, нейкім такім новым адкрыццём кампаніі. Новы подых, свежы, такі рэстарт, так. Увогуле, здаралася проста немагчыма падчас гэтай канвенцыі. На сцэну выйшаў Яраслаў Качвенскі, які выйшаў насамрэч толькі дзеля таго, каб прадставіць кандыдата Караля Наўроцкага. Але ён там сказаў адну вельмі знакавую рэч.
што раней мы казалі, што гэта кандыдат грамадзянскі, то бок абыватэльскі. Але я хачу, каб вы ўсе ведалі, што гэта наш кандыдат, наш партыйны кандыдат. Ну, таму што Ярослаў Качынскі паглядзеў пытанне, зразумеў, што яго партыя сама не разумее, хто такі Караль Наўроцкі. Ёсць такі момант. Увогуле, толькі 70% выбаршчыкаў права і справядлівасці маюць намер галасаваць на спадара Караля Наўроцкага. І гэта вельмі вялікая праблема. Ёсць увогуле, скажем так, сюрпрайз. Людзі сталага ўзросту, пенсіянеры, у большасці прагаласуюць за Часкоўскага. Так вынікае з даследавання на дадзены момант, конечно. Кампанія павінна была паказаць нейкую візію Польшчы. Што таксама ізноўку, скажем так, ідэя вельмі падобная да 15-го года, калі, як памятаеш, Беата Шыдла выхадзіла з лозунгам «Польска ў руіне». Ось. Ну тут прыкладна таксама, што ўсё развалена, нічога не працуе, а мы зараз прыйдзем і ўсё направім. Я просто хацеў сказаць, што я ў 15-м годзе яшчэ не цікавіўся польскай палітыкай, але ўзгадаў, што мы размаўлялі пра гэта ў мінулым выпуску. Всё добра. Дакладна. Вось. Таму падыход вельмі падобны, ён там, не буду падрабязна распісваць усё, што там казалася. Там шмат было пунктаў. Канешне, вядома, для каго да каго адрасаваная гэта кампанія. Гэта праграмная канвенцыя. Перадусім да людзей, якія не ведаюць, якая палітычная сістэма ў Польшчы. Вось. Бо калі паглядзець на тое, што казаў Караль Наўроцкі, тыя пункты, якія ён прапаноўваў, то у мяне паўстае адно пытанне. А ці ўвогуле Караль Наўроцкі ведае, на якую пасаду ён балатуецца? Чым ён будзе займацца? Вось, бо тое, што ён казаў, гэта дакладна не прэзідэнцкая тэма ўвогуле. То бок прэзідэнт у Польшчы адказны перадусім за бяспеку. Так? Ось, бо тут ёсць ягоная важная роля, так, як верхоўнага прадстаўніка Польшчы на міжнароднай арэне. Але ён дакладна не адказны за цэны электрычнай энергіі. Ось. Агулам, уся гэта канвенцыя прайшла пад лозунгам «добробыт», то бок нацыянальнае багацце. Так, каб добра жылося, каб усім танна, якасна. Каб усім добра жылося, нават і падкрэслівалі, што галоўнай іх мэтай з'яўляецца тое, каб больш грошай засталося ў кішэнях палякаў. Канешне, цэль шляхетная. Усе хочуць, каб было ў кішэні больш грошай. Але я перад сабой маю план. Яны назвалі гэта план 21. Тут 7 галоўных пунктаў. І, скажем так, па іх я магу прайціся. Першае. Панізіць ВАТ з 23% до 22%. Яшчэ ў першы ўрад Дональда Туска, калі быў фінансавы крызіс сусветны, так, урад шукаў дадатковых грошай і тады паднялі. Тымчасова. Як заўсёды. Тымчасова зацягнулася. І тымчасова засталося назаўсёды. Таксама як падатак ад укладаў банкаўскіх, так, які ўвялі 30 гадоў таму. Тымчасова. Далей. Танная электрычнасць на 33%. Нават падлічылі, што дакладна на 33%. Будзе нейкі цэнтр абслугі пацыентаў для хворых людзей. Вышэйшыя падвышкі пенсій. Нормально. Але найбольш за ўсё мяне цікавяць 3 апошнія пункты. Я прачытаю іх па чарзе. Давай. Ніжэйшыя і больш простыя падаткі. Это першы пункт. Другі пункт. Простыя падаткі. Зноў. І трэці пункт. Стоп падвышэнню падаткаў. Так гэта кампанія Славомір Менцен. Не, але па шчырасці мне такое адчуванне, што гэта ім напісаў чат GPT, бо вось паўтараецца проста адно і тое ж. Ва ўсіх паўстала такі адно пытанне. А калі вы сёння такі добрыя і абяцаеце гэтыя рэчы, чаму вы гэтага не зрабілі ў мінулыя 8 гадоў? Гэта першае. Па-другое, калі вы лічыце, што прэзідэнт можа ўсё гэта зрабіць, то чаму Дуда гэтага не робіць? Гэта другі пункт. І ўсё насамрэч вельмі лагічна. То бок, ведаеш, для людзей, якія крыху больш цікавяцца і крыху больш разбіраюцца ў палітычнай сістэме Польшчы, гэта, скажем так, прыкладна 1/3 грамадзян, якія так сочаць за навінамі і ведаюць, у якой краіне яны жывуць.
Для іх такі кандыдат крыху губляе давер. Ну, дакладна бачна, што робіцца ўсё магчымае, каб проста прыцягнуць сябе да выбараў, каб ты прагаласаваў, так, пры гэтым абяцанні ўвогуле без пакрыцця. Нейкага абсалютна. Бо проста прэзідэнт на гэта не ўплывае. Прэзідэнт на гэта не ўплывае. У яго проста, канешне, прэзідэнт можа падаць законапраект, але ад таго, што ён падаць законапраект, не будзе ні холодна, ні горача, нікому. Бо калі няма большасці ў Сейме, то законопроект просто прыляціць міма. І чаму я згадаў пра Славаміра Мэнцэна? І ён жа заўсёды кажа пра падаткі, пра зніжэнне, спрашчэнне і гэтак усё. Караль Наўродскі раптам таксама гэтым займаецца. Насамрэч нават ужо ёсць мемы, дзе Караль Наўродскі спісвае ў Славаміра Мэнцэна, так нібыта, у перадвыбарчай кампаніі. Чаму ўвогуле так робіцца? Славамір Мэнцэн у апытаннях мае 3е месца, так, стабільна 3е месца ўсё ж такі, але ягоная падтрымка расце, і цягам апошняга, скажем так, месяца яна вырасла на дадатковыя 2-3% пункты. Гэта шмат. Агулам, прынамсі на дадзены момант, як выходзіць даследаванняў, што галасы Славаміра Мэнцэна гэта можа быць нават каля 15-16% ад галасоў. І гэтыя галасы будуць вырашальныя ў другім туры. Для ўсіх загадка, як гэтыя людзі прагаласуюць у другім туры. Права і справядлівасць лічаць на тое, што ўсе гэтыя людзі, усе выбаршчыкі, усе як адзін Славаміра Мэнцэна, у дзень, калі будзе другі тур, то 1 чэрвеня, роўнымі стройнымі радамі прыйдуць на участкі і прагаласуюць на іхняга кандыдата, то бок на Караля Наўродскага. Але варта памятаць, што, напрыклад, у 2020 годзе, калі былі прэзідэнцкія выбары, то ў другім туры выбаршчыкі канфедэрацыі падзяліліся роўненька на 2 часткі. Адныя прагаласавалі за Анджэя Дуду, іншыя прагаласавалі за Рафала Часкоўскага. Чаму, скажем так, не можна лічыць, што ўсе выбаршчыкі Мэнцэна прагаласуюць за Наўродскага? Таму што права і справядлівасць нез'ядлівая проста для вялікай колькасці канфедэрацыі, выбаршчыкаў канфедэрацыі. Ёсць вялікая колькасць людзей, якія, напрыклад, для якіх найбольш важныя не нацыянальныя нейкія пытанні, у сэнсе там нацыяналізму, так, а пытанні, напрыклад, лібертарыянскія. Ім будзе вельмі цяжка прагаласаваць за кандыдата права і справядлівасці, бо права і справядлівасць гэта супрацьлегласць лібертарыянізму. Права і справядлівасць у гаспадарцы гэта сацыялізм, то бок моцная дзяржава, кантроль над эканамічнай агулам дзейнасцю, кантроль прадпрымальнікаў такі больш жорсткі, абмежаванне, напрыклад, абароту наяўных грошай, так, гэта ўсё рабіла права і справядлівасць. На дадзены момант мы ўвогуле не можам сказаць, як яны сябе павядуць у другім туры. Даслоўна на другі дзень пасля першага тура выбараў адбудзецца ў даследаваннях вялікі рэсет. І толькі ў той момант мы зможам пабачыць, як будуць перацякаць электараты паміж кандыдатамі. Цікава. І зразумела, гэта тое, пра што мы казалі, што кампаніі ўсіх кандыдатаў правеюць, таму што ўсе змагаюцца за вось гэты актыў Славаміра Мэнцэна. Так, дакладна так. Але ж цікавы будзе твіст, калі ён пападзе ў другі тур яшчэ. Па шчырасці, гэта будзе не проста твіст, гэта будзе такая сенсацыя, якіх у палітычнай гісторыі Польшчы не было пары дзесятках гадоў дакладна. Сур'ёзна. Мне б не хацелася, але я гатовы паставіць на гэта. Апошняе тут. Ці мы быццам бы адказалі на гэта ў мінулым выпуску, але ці магчыма замена Караля Наўродскага? Скажем так, верагоднасці такой выключыць нельга. Усё ж такі там нейкі 1% верагоднасці трэба пакінуць, што такое магчыма. Але я не веру ў тое, што права і справядлівасць гэта зробіць. Бо чаму? Таму што выбар Караля Наўродскага на кандыдата гэта быў асабісты выбар Яраслава Качынскага. Замена кандыдата гэта будзе прызнанне, можна сказаць, паразы. Нават калі б замянілі на кагосьці папулярнага тыпу Беата Шыдла. Гэта можа ўсё ж такі быць вельмі небяспечным у тым сэнсе, што частка выбаршчыкаў права і справядлівасці можа страціць веру ў тое, што яны могуць перамагчы. Пажадаем выбаршчыкам права і справядлівасці удачы і пераходзім да Шыман Галоўні. Шыман Галоўні. Я учора, пазаўчора чытаў у Твіттары, што ёсць чуткі, што ён можа зняцца з выбараў. Ці гэта так? Агулам такія інсайты ўвесь час кружаць у медыасферы і ў палітычным дыскурсе. Чаму так?
Ну, відавочна, што Шымон Галоўня пралятае як фанера. Ось, і ён не можа марыць абсалютна ўвогуле пра тое, што ён патрапіць у другі тур. Ну, там пра 10%. Гэта проста на дадзены момант гэта немагчыма. Вось, я не ведаю, што павінна здарыцца. Мне здаецца, што проста вось, тры першых кандыдата, то бок Часкоўскі, Наўродскі і Мэнсон, павінны зрабіць нешта вельмі дрэннае і так разам, скажем так, разам у адной машыне пераехаць Манашку, так, на пешаходным пераходзе. Вось, і толькі ў гэтым выпадку будзе некае вакно магчымасцяў для Галоўні. Так, ён проста разбазарыў, растраціў сваю падтрымку, якая была, але вось пра што я не казаў раней, ёсць іншая праблема. Яна бачная, у яго няма грошай. Увогуле няма грошай на кампанію. Шымон Галоўня з'яўляецца кандыдатам двух партій адначасова. Скажем так, блоку, так, трэця дрога, трэці шлях. Ягоная ўласная партія Польска 2050, гэта, скажем так, партія створаная тыпова пад Шымон Галоўню, яна не мае нейкіх шырокіх структур у рэгіёнах, яна не мае вялікіх грошай, і у ёй нават не так шмат чальцоў, так, там я нават не памятаю дакладна колькі, але там невялікая колькасць людзей у гэтай партыі насамрэч. То бок гэтая партыя ўласных грошай амаль што не мае. Аб чым яны дамаўляліся паміж сабой? Яны дамаўляліся пра тое, што будзе падтрымка з боку ПСЛ. І падтрымка будзе перадусім грашыма, а па-другое, што ПСЛ будзе дапамагаць сваімі структурамі. Бо у ПСЛ, нягледзячы на тое, што можа падавацца, што гэта невялікая партыя, але гэта найстарэйшая партыя Польшчы з найбольш вялікай, з найлепей разбудаванай структурай партыйнай увогуле ў рэгіёнах, з вялікай колькасцю чальцоў. Так? І ідэя была такая, што вось проста палітыкі, нават лакальныя ПСЛ, будуць дапамагаць у кампаніі, там, ладзіць пікеты нейкія, раздаваць улёткі, там, ладзіць сустрэчу з выбаршчыкамі, каб данасіць пазіцыю Шымона Галоўня. Але яны не асабліва хочуць гэта рабіць. Пра грошы вядома, ПСЛ проста не верыць у Шымона Галоўню. Зразумела, чаму яны не вераць, яны не бачаць для сябе як для ПСЛ, а навошта ўвогуле нам плаціць за Шымона Галоўня, калі ён не з ПСЛ. Дарэчы, Шымон Галоўня ўвесь час бадаецца завочна, бадаецца за Славамірам Мэнсонам. Вось, ён спрабуе зрабіць усё, каб справакаваць Славаміра Мэнсона на нейкую дэбату. Так. Нават калі яна будзе не тое, каб вось як мы з табой зараз сядзім тут, а нават просто праз СМІ, так, нешта абмеркаваць. Ускоснае абмеркаванне такое. Славамір Мэнсон ігнаруе просто, ось, бачна. А Шымон Галоўня робіць усё магчымае, каб зачапіць Мэнсона. Нават там вельмі моцна крытыкаваў яго там апошнім часам, напрыклад, у кантэксце там візіта Славаміра Мэнсона ва ўкраіну. Але пра гэта мы яшчэ крыху падрабязней пагутарым у наступным выпуску. Так, а я хочу распавесці, што можна падтрымліваць не Шымона Галоўню, калі вы хацелі некага падтрымаць, а можна пералічыць 1,5% са сваіх падаткаў нам на падказ зроблена ў Польшчы. Мы дадзім нумар КРС, на які можна гэта зрабіць. Там трэба будзе вызначыць канкрэтную мэту, каб до нас дайшлі гэтыя грошы, бо мы збіраем іх праз пасрэднікаў. Вось, і вы можете нічога не вытрачаць дадаткова, гэта просто 1,5% з вашых падаткаў ПІТ, які вы ўжо заплацілі там з 24 год, ці яшчэ там будзеце разлічвацца, падаецца, што яшчэ можна там даплачваць нешта. Калі вы гэта зробіце, мы будзем вам вельмі удзячны. Усё ж такі, ці знімецца ён? Наколькі гэта будзе нейкая драма для яго? Ці можа ён так зрабіць? Што горш? Не набраць, не ведаю, там 10%, а ён па ўсіх выніках быццам бы не набірае. 7 гэта калі будзе ўсё добра. Праваліць выбары, але паўдзельнічаць, ці лепш зняцца? Скажем так, справа прэстыжу гэта ўсё ж такі паўдзельнічаць у выбарах. І я асабіста не веру ў тое, што ён здымецца з выбарчай гонкі. Але чаму ўвогуле такія інсайты ўвесь час выцякаюць недзе там у СМІ абмяркоўваюцца? Таму што Шымон Галоўня згодна з кааліцыйнай дамовай можа быць спікерам, то бок маршалам Сейму да канца гэтага года. Пасля чаго яго павінен замяніць нехта з левых. І ўвогуле гаворка ідзе пра тое, што нібыта Владзімір Чажасты, так, то бок сённяшні лідар левіцы.
І што ў такім выпадку, калі б ён зняўся, то, напрыклад, у выніку нейкіх там перамоваў унутры кааліцыі яму б гарантавалі тое, што ён застанецца на пасадзе маршала до конца кадэнцыі. Ось. Калі ён атрымае вельмі дрэнны вынік у выбарах, а гэта магчыма, то адзіным выхадам для яго, каб застацца ў вялікай палітыцы недзе так даволі высока, будзе вось застацца на пазіцыі маршала. Але ёсць яшчэ пытанне асабістых амбіцый. Всё ж такі Шымон Галоўня прыйшоў у вялікую палітыку дзеля таго, каб стаць прэзідэнтам. Вось. І нават калі даследаванні паказваюць, што гэта, скажем так, амаль што немагчыма ў дадзены момант, то вось праз менавіта гэтыя амбіцыі цяжка сабе самому прызнацца ў гэтым. Ось таму я думаю, што ён будзе трымацца за і кандыдаванне, і магчымасць неяк там вытрымаць сабе пазіцыю маршала на наступныя 2 гады. Ты сказаў, што кааліцыянты быццам бы падштурхоўваць яго, каб ён зняўся з выбараў. А навошта? Падштурхоўваць яго, скажем так, і гэтыя інсайты ў асноўным ідуць з боку палітыкаў грамадзянскай платформы. Бо, скажем так, грамадзянская платформа таксама глядзіць на даследаванні і сабе думае, што вось там здымецца Шымон Галоўня, яшчэ неяк там пагутарым з іншымі, магчыма, яшчэ нехта здымецца, і Рафал Часкоўскі пераможа ў першым туры. Пад першы тур. Так, пад першы тур. Вось гаворка пра гэта. Бо ў некаторых даследаваннях Часкоўскі мае нават крыху больш за 40%. Правда, у большасці значна ніжэй за 40, там бліжэй да 35. Ось. Але, скажем так, палітыкі любяць памарыць часам. І ты верыш, што такая стаўка на першы тур можа сыграць? Не. Я ўпэўнены, што ў дадзены момант амаль што немагчыма тое, каб нейкі кандыдат перамог у першым туры выбараў. Добра. Дзякую. Гэта быў выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». Глядзіце нас, падпісвайцеся, дапамагайце нам грашыма, каментарамі, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам. Так, сябры, мы існуем толькі дзякуючы вашай падтрымцы, таму не забывайцеся, калі ласка, карыстацца сэрвісамі Buy Me Coffee, Patreon ці пералічваць, напрыклад, свае 1,5% ад падаткаў на падтрымку нашага падкасту, бо мы існуем толькі дзякуючы вам, нашыя даражэнькія гледачы і глядачкі. Дзякую вам і да сустрэчы.